Хвала Єсусу Христу, вітаю усіх. Ми сьогодні з вами переживаємо урочистість послання Духа Святого. Закінчується Великодний період, і менавіта закінчується гэтай урочистістю, коли ми уславляємо третю особу Святої Тройці, якою з'являється Дух Святий. Хацелася, каб мы адчулі важнасць гэтага дня, асаблівасць гэтага дня у тым, што мы не проста уславляем третью особу Святой Тройцы Духа Святого, але мы разумеем, што Бог у асаблівы спосаб сёння удзяляецца нам Духа Святого, як усяму касцёлу, так нам асабіста. Ну і аб гэтым, напрыклад, сведчыць другое чытанне. Яно кажуць нам пра важнасць прыняцця Духа Святого. У першым пасланні апостол Павел да карынцянаў кажа такія словы, якія мы чытаем: «Ніхто не можа казаць Езус Пан, калі не будзе у Духу Святым». Вельмі такія цудоўныя словы, якія паказваюць нам тое, што нам важна прыняць Духа Святого, каб Хрыста называць нашым Панам. У першым чытанні кнігі дзеяў апосталаў мы бачым, што апосталы, яны супольна разам чакаюць з паслання Духа Святога. Ну і калі Дух Святы сыходзіць на іх, то, прыняўшы гэтую ласку Духа Святога, радыкальна змяняецца іхнае жыццё. Адбываюцца розныя такія відавочныя змены ў іхным жыцці, як размаўляюць ужо тымі мовамі, якія не ведалі, адбываюцца шматлікія навяртанні, што таксама асаблівым ёсць, калі яны прынялі Духа Святога, знікае страх, бо да гэтага часу яны мелі страх, бояць перад тым, што будуць забітыя, што будуць пераследаванні. Гэты страх цалкавіта знікае з іхнага жыцця. Так што бачым, што Дух Святы, калі ўваходзіць у іхнае жыццё, калі на яго прымаюць, то ў іхным жыцці адбываюцца радыкальныя змены. Мае дарагія, усё гэта сведчыць аб тым, што нам вельмі важна ў сённяшні дзень адчуць гэтую важнасць прыняцця Духа Святога ў нашым жыцці. Хоць мы ахрышчаныя, многа з вас, хто бежмаваныя, але можна сказаць так, нанова аднавіць гэтую ласку Духа Святога, яго надзеяння ў нашым жыцці. У сённяшняй секвенцыі такі спеў перад Евангеліем мы праспявалі альбо праспяваем такія словы. Гэта чацвёрты столбік гэтай секвенцыі. Дазвольце, спяваць не буду, але зачытаю вам гэтыя словы. І яны гучаць так: «Што нячыста у нас абмый, што заслохла ажыві, што паранена залячы, што ў нас цвёрдае схілі, скрыўлена прамым чыні, холад сэрца разагрэй». Вось у гэтых словах паказваецца, якія перамены павінны адбыцца ў нашым жыцці, калі мы захочам прыняць Духа Святога. Бо Дух Святы сыходзіць на нас, ён дзейнічаць у нашым жыцці, але чалавек мусіць адказаць на ягоную ласку. Чалавек мусіць мець жаданне, кажам такое слово як натхненне, Духа Святога прыняць. І вось давайте звернем на гэтыя радкі гэтага столбіка і убачым, што асаблівага мы павінны звярнуць увагу ў нашым духоўным жыцці, якім чынам Дух Святы павінен падзейнічаць. Першае, што мы сказалі, што нячыстае ў нас абмы. Таксама былі такія словы, што паранена залячы і што ў нас цвёрдае схілі. Усе гэтыя словы кажуць нам пра такое вызваленне з нашай грахоўнасці, вызваленне, можна сказаць, з такой скамянеласці нашай душы, што часта можна заўважаць у жыцці веруючых людзей, которые не надаюць увазе сакраменту споведзі, не надаюць увазе пакаянню, працяглы час трываюць у граху, не вызваляюцца з гэтых грахоў. Вось калі мы захочам адказаць на натхненне Духа Святога, то Дух Святы будзе нам дапамагаць вызваляцца з гэтага зла, вызваляцца з гэтага грахоўнага багна. Мы таксама праспявалі такія словы, як «што засохла, ажыві».
Я лічу, што гэтыя словы датычуць нашай веры. Вера, якая, асягае ўсё нашае жыццё. І гэта, канешне ж, і малітва, это ж, канешне, і захаванне Божых запаведзяў, это нашае жыццё сакраментальнае. І, на жаль, часта так адбываецца, што сапраўды нашая вера так засыхаецца, так скажем, паціхоньку гэтая свечка так задухае. І, напэўна, шмат хто з нас заўважае, што так вот мы сабе разважаем, што, можа, гадоў так 5-10 назад такая была у меня палымняная вера, а зараз такое сталася, нейкая такая абыякавасць, нежаданне. Вось адказваем на натхненне Духа Святога і просім: Дух Святы, ажыві маю веру. Да, вось дай гэтый агонь, запалі нанова, можа, гэтый агонь, раздуй гэтую свечку, вось каб яна гарэла, вось што засохла, жыві. Такія цудоўныя словы, звяртаем увагу на нашу веру. Праспявалі таксама такія словы, як скрыўлена, прамым чыні. Скрыўлена, гэта, можам сказаць, такая дарога крывая. Я бы это сказаў бы, гэта часамі тая наша жыццёвая дарога, якая пайшла не ў напрамку Пана Бога, якая скрывілася, якая пайшла ў накірунак зла, граху, нейкага ўласнага эгаізму. Розныя такія жыццёвыя сітуацыі, калі гэтая наша дарога становіцца скрыўленым, калі мы працяглы час трываем у граху, калі, напрыклад, маладыя жывуць без шлюба, калі, не ведаю, нейкі іншы грэх апанаваў намі, і вось ён намі кіруецца, не Пан Бог. І вось просім этой моцы Духа Святого, каб этую дарогу скрыўленую ён зрабіў прамою. Прамою, канешне ж, у такім значэнні, як дарога да Пана Бога. І яшчэ такі астатні радок, который мы сёння з вами праспявалі, гэта холад сэрца разагрэй. Шмат, на жаль, нас ёсць такіх халодных у веры, такія халодныя. Не імкнёмся да нейкай такого ўзросту духоўнага, не імкнёмся да паглыблення жыцця малітоўнага, не імкнёмся да новага такого адкрыцця жыцця сакраментальнага. Называем это такім словам, такая поўная абыякавасць. Мне нічога не хочацца, вось нічога не буду рабіць са сваёй верою. Это называецца такі холад сэрца. І просім Духа Святого, каб ён разагрэў гэтае нашае сэрца, каб абудзіў нас да нейкіх памкненняў у жыцці малітоўным, памкненняў у жыцці касцёла. Каб сапраўды гэтае сэрца было не халодным, але гарачым. Мои дарагія, цудоўная ўрачыстасць, якую сёння святкуем, урачыстасць паслання Духа Святога, хацеў бы яшчэ раз паставіць этот акцэнт на тым, што нам важна кожны год нанова святкаваць эту урачыстасць у такім кантэксце, каб Дух Святы абуджаў нашае жыццё духоўнае, каб Дух Святы даваў імпульс нашай веры, даваў таксама жаданне ісці да нейкіх новых памкненняў, да рэалізацыі нейкіх сваіх жаданняў духоўных у жыцці малітоўным, сакраментальным, адносінах з іншымі людзьмі. Няхай вось сапраўды гэтая ўрачыстасць стане такім момантам, калі мы будзем прасіць з усёй супольнасцю касцёла, каб Дух Святы сышоў на нашае жыццё. Дзякую усім за ўвагу. На жаль, так становіцца, што этот праект такіх нядзельных нашых казанняў на гэтым канале скончваецца. Я са свайго боку дзякую вам за тое, што вы жадалі быць разам з намі падчас гэтых нядзельных казанняў, што праглядавалі гэтыя відео. Спадзяюся, што шмат каму яны дапамагалі ў такім духоўным узрастанні. Я са свайго боку ўжо з вамі развітваюся. А ў такую урачыстасць, цудоўную урачыстасць я жадаю дароў Духа Святога для усіх іншых святароў, якія будуць далей весці іншыя праекты на гэтым YouTube-канале, каб Дух Святы асвячаў іхнае сэрца, таксама даваў ім натхненне, сілы, эмоцыі, ум прапаведавання для вас, для вашай карысці, і на хвалу Божую. Хвала Христу! Хвала Христу! Рад, что вам понравилось это видео. Община Мужчины Святого Иосифа хочет и дальше развивать свои интернет-проекты. Сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok. И вы можете в этом помочь. Будем благодарны за лайк под видео, репост своим друзьям. Будем признательны за пожертвования. Как сделать пожертвование, узнаете по ссылке в описании под видео.
во вкладке о канале, а также отсканировав QR-код. Также можно воспользоваться функцией спонсорства от YouTube. Ваши замечания, идеи, предложения пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Спасибо за молитву и помощь. С Богом!